якія прыгожыя беларускі. Яніна Кахановская, бабуля Богдана Андрухішына. Сустрэць яе на ранішнім Манхэттане. Запрасіла 100 гасцей і вальсіравала на 100 гадоў. Таксама так будзе. Наша наступная гераіня Яніна Кахановская. Ну, зноў жа паглядзіце, вот я вам уже казаў, якія прыгожыя беларускі. Яніна Кахановская, яна бабуля Богдана Андрухішына, Данчыка, да, нашего спевака вядомага. Ну, на жаль, ён цяпер ужо не канцэртуе, але мы памятаем, да, і голас ягоны, і запісы захоўваем, іх не складана паслухаць пры жаданні. Я пазнаёміўся з Янінай у Нью-Йорку. Вельмі прыемна было назаўтра пасля знаёмства вот выпадкова сустрэць яе на ранішнім Манхэттане. Яна тады запрасіла да сябе, мы тады шчыра доўга размаўлялі. І народная племенніца Івана Антона Луцкевічаў, і маленькую яе, значыць, вазіў на сабе як конік Максим Богданович. Ну, яна гаварыла, што у сям'і была такая атмасфера, што ніякіх прышчепак такой савецкасці ёй савецкая школа не здолела даць. Калі яна апынулася 50-е гады ўжо на пачатку у Нью-Йорку, на пачатку в Гарлеме, не в самым такім лепшым раёне вымушаны былі яны наймаць кватэру, але яна тады згадвала так пра той час, што працавала на цяжкай працы, але 1000 кіламетраў, што аддзялялі мяне ад візоў, арыштаў і начных расстрэлаў, былі больш чым дастатковую кампенсацыяй. Вот. Вельмі любіла жыццё, умела радавацца яму спадарыня Яніна. Вот. Ну, кажуць, што яна мела багатае рамантычнае мінулае, сябравала вельмі з Натальяй Арсеньевай, это была яе лепшая сяброўка. Вельмі любіла падарожнічаць, прачытала ўжо на 10-м дзесятку. А маё эсэ, нумар з відам на Грачаны, пра Прагу, вычытала там пра кавярню «Чартовка», захапілася і ездзіла у Прагу. Ну, там ужо працаваў яе внук Данчык тады на радыё «Свабода». Ездзіла ў Прагу, знайшла эту чартоўку і хадзіла туды вось на вячэру. Ну і кватэра была ў яе сапраўдным музеем, выдатная бібліятэка. Я тады выпрасіў пачытаць прыжыццёвае парыжскае выданне Івана Буніна, гразкі дзённік Галіны Кузнецовай і яшчэ ўспаміны пра Буніна «Бунін у халаце», ўспаміны аднаго з ягоных сучаснікаў, эмігрантаў таксама. Ну, сталася так, што кнігі засталіся вот у спадчыну. Мне не паспеў вярнуць. Яніна вельмі добра малявала, рабіла ілюстрацыі да беларускіх казак. Найлепшыя відзьмаркі, такія спакуслівыя, прыгожыя, іранічна гарэзлівыя, ну і такія крыху падобныя на яе. Яніна вельмі ганарылася тым, што ніколі ў сваім жыцці не мела ніякіх даўгоў, ніколі не пазычала, ніколі не курыла, не ўжывала алкаголю. Вот, лічыла, што гэта пазбаўляе чалавека свабоды. У апошнія гады вельмі любіла глядзець, пераглядаць вот этой містычны трылер, ну, знаёмы і нам, я думаю, «Зелёная міля», да? Калі ёй было 90 гадоў, яна запрасіла 100 гасцей і вальсіравала яшчэ. Ну, і здавалася, што на 100 гадоў таксама так будзе, ну, але 96 яна пражыла. Ну, і я спадзяюся, што калі-небудзь я яго спрабаваў натхняць на гэта, калі-небудзь Данчык напіша пра сваю бабулю кнігу.